прибираем далей. Раствор и коренні трави. Ось які упіліся. Чомусь вспомнився радок з верша. Не з верша, з поеми Янки Купали. Сухозелля у груді упілося. Так тут не сухозелля, конечно, а трава у цеглу упілося. Ну, теперь нам легчей снять ось эту цаглинку. Мы ее крышечку легенько так прибираем. Сверху раствор лежит. Калі так думать, что это стары подмурок, а только сверху лежит раствор, можно, ну, такую версию агучыць, что магчыма гэта стары подмурок сапраўды 19 стагоддзя, які тут заўсёды ляжаў, але чалавек, які прыйшоў сюды і ўбачыў гэты подмурок ужо ў 20 стагоддзі, ну, калі ўжо лягчэй было купіць раствор, і он, магчыма, на гэты подмурок просто заліў зверху раствор і потым уже клаў, допустим, драўляны дом, і яго збіраў уже, складваў. Але про гэты дом я вам яшчэ распавяду. Я ўжо даведаўся у людзей, якія тут жылі, гэта родныя маёй жонкі, што яны сапраўды гавораць, што тут стаяў раней дом адразу пасля вайны. Вось, і гэты дом, які тут быў, захаваўся. Вось, але тут стаяла пярэдняя хата. Так магчыма, што дзед на гэты стары падмурак і паставіў нейкую пярэднюю хату, гэта на ўваход. А потым гэту хату кудысьці дзелі. Дзе дзелі, дарэчы, ніхто не ведае. Ці прадалі яе, ці яшчэ кудысь дзелі. І дзед потым выклаў новую хату не на гэтым месцы. Вось такая невялічкая гісторыя. Таму ёсць меркаванне, што гэтую хату выклалі, ну, сапраўды недзе ў 19 стагоддзі. Вось она ляжыць на гліне. Тут вось эти першыя шэрагі все ляжаць на гліне, а раствор ляжыць толькі зверху. Ну вот, магчыма, як я сказаў, раствор сюды зверху паклалі, каб на яго ўжо пакласці непасрэдна хату. А стары падмурак ужо ніхто не чапаў. Гэты. Ну, а я ўжо, так як яго ўжо закінулі тут, і ён уже зарос травой, я яго выявіў тут выпадкова пасля дажджу. Я ўжо вырашыў разабраць яго ў сабе на цэглы. Гэта яшчэ не канец нашых раскопак, а толькі пачатак. Вось, што далей будзе тут у зямлі, мы не ведаем. Будем копать и будем выявлять, як тут ляжыць хата, як яна стаіць. Я вам все покажу. Ось, ну, зараз мы паглядзім ось гэту цэглу. Пакуль нічога на ёй. Ох, ёсць, здаецца, на ёй нешта. Але... Ух ты, штосьці новае такое. Спадарства. Гэта крыж. Ну, я так меркую, што гэта рэштка крыжу. Рэштка крыжа. Вось бачыце крыж. Вось адна частка крыжа правая, вось уверсе крыж. Гэта нешта новае для мяне, і ўвогуле такого ніколі не сустракала, тым болей у нашай мясцовасці ніколі не сустракала. Ну, я меркую, што гэта крыж. Рэшткі крыжа, але насамрэч жа ж цяжка пакуль выявіць па гэтай палоўкі цэглы. Але заўважце, гэта палоўка рэальная цэглы. Ну, скажем так, амаль што палоўка, і таму гэта вельмі падобна на крыж. Дарэчы, вось такі менавіта крыж, гэта герб горада Гомеля. Но я сумняваюся, што тут ёсць нейкая сувязь з Гомелем. Хутчэй, тут штосьці іншае. Ну, нічога не магу сказаць, бо я ўпершыню сустракаю рэштку крыжа на цэгле. Вось, гэта самая старая, ну, старая цэгла 19 стагоддзя, а можа быць і ранейшая нейкая цэгла. Ну, вось, рэшткі крыжа, это вельмі цікава. Ну, інакш я нічога не магу сказаць. Можа, гэта і не крыж. Ну, вот маё такое, інтуіцыя такая падказвае, што гэта крыж. Цікава, вельмі цікава, спадарства. Ну, я не ведаю. Я просто захоплены, ніколі не думаў, што
Вось такое можа быць у нашай мясцовасці і ўвогуле ў маім жыцці. Таму, напрыклад, я вельмі захоплены тым, каб знайсці значна большы экземпляр крыжа, каб паглядзець, крыж гэта ці не крыж. Вельмі б хацелася б, каб тут штосьці такое было яшчэ. Ну, на гэта надзея ёсць вялікая, таму што калі мы знайшлі адну такую цэглу, то, магчыма, мы знойдзем яшчэ нейкую. Шановныя сябры, перад вами знойдзеная цэгла, дакладней фрагмент цэглы з крыжом. Вось. Што можна сказаць пра гэты крыж? Гэта мальтыйскі крыж. Знаходка вельмі рэдкая. У інтэрнэце пішуць, што цэгла з мальтыйскім крыжам увогуле не ідэнтыфікавана, але ёсць нейкія згадкі на тое, што гэта знак больш адносіцца да нейкай тэрыторыі колішняй Прусіі. Альбо гэта звязана з нейкімі іншымі рэчамі, чамусьці гэта звязваюць з гэтак званым георгіевскім крыжам расійскім. Вось, ну, нагадваюць, што, магчыма, чалавек, які меў прадпрыемства і выпускаў цэглы з мальтыйскім крыжам, гэта значыць чалавек, які быў узнагароджаны георгіевскімі крыжамі ў расійскай імперіі на Першай сусветнай вайне ці ў выніку нейкіх іншых баявых дзеянняў, ну, ў выніку яго службы. Таму магчыма, што вытворца вось гэтай цэглы сапраўды быў узнагароджаны георгіевскімі крыжамі расійскай імперіі. Ну, а ўвогуле мы яшчэ ведаем, што менавіта мальтыйскі крыж з'яўляецца сапраўдным гербам горада Гомеля. Але горад Гомель вельмі далёка ад нас. Ну і потым крыж, як герб горада Гомеля, быў нададзены Жыгімонтам II Аўгустам у 1560 альбо 1562 годзе. І там гаворка вялася пра кавалерыйскі крыж. Гісторыкі ідэнтыфікавалі гэты кавалерыйскі крыж як мальтыйскі крыж. І сёння патрыёты Гомеля адстойваюць ідэю вяртання гораду Гомеля першапачатковага герба крыж. Ну, ён чамусьці зараз малюецца як мальтыйскі крыж. Але, я думаю, гэта не мае ніякага дачынення да нашай знаходкі. Мы маем фрагмент мальтыйскага крыжа. Адкуль гэтая цэгла, як я кажу, гэта не ідэнтыфікавана і невядома. Можа быць, гэта нейкая рэч прыведзеная адкульсьці з іншай мясцовасці, з далёкай. Ну, можа быць, гэта і ўсё-такі беларуская мясцовасць. І адзін з вытворцаў пачаў ставіць вось такі крыж мальтыйскі на сваёй цэгле. Яшчэ раз вам паказваю, сябры, знойдзеную цэглу, фрагмент дакладней цэглы з фрагментам мальтыйскага крыжа. Вось мы бачым ніжняя частка правая крыжа. Яна крыху вось разыходзіцца на сваіх канчатках. Гэта і ёсць мальтыйскі крыж. І вось на верхняя частка крыжа крышачку таксама разыходзіцца. Мы гэта бачым на гэтай вось частцы. Вось такі мальтыйскі крыж. Перад намі палова цэглы з выявай мальтыйскага крыжа. Вельмі рэдкая знаходка для Беларусі.